Звязаны з нацысцкімі групоўкамі і каляфутбольнымі фанатамі пад куратарствам ФСБ. Беларускі расследавальніцкі цэнтр даведаўся падрабязнасці пра затрыманага ў Польшчы беларуса, якога падазраюць у небяспечных падпалах. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Вітаўт Сіўчык, запрашаю на аб'ектыў. Былы прэзідэнт Манголіі заклікаў арыштаваць Лукашэнку. Узурпатар прызямліўся ва Улан-Батары. Яму ж трэба прадэманстраваць, што ён там вядзе актыўнае палітычнае жыццё, што ад яго нешта залежыць. Нафта ёсць. На Гомельшчыне знайшлі радовішча чорнага золата. На самом деле это никакая не рекордная скважина, это не что-то из ряда вон выходящее. Фінал Лігі чэмпіёнаў ужо сёння. Каналам у Беларусі забаранілі трансляцыю, дыяспара рыхтуецца. Вось сёння мы будзем у Варшаве каментаваць футбол на беларускай мове з маім сябрам Яркам Пісарэнкам. Лукашенка прыляцеў у Манголію. Раней былы прэзідэнт гэтай краіны заклікаў арыштаваць узурпатара пасля прызямлення. Навошта Лукашэнку ўвогуле спатрэбіўся гэты візіт, распавядзе Марына Яновіч. Дзяржаўныя сцягі Беларусі і Манголіі, маляўнічая рота ганаровай варты, сушаны тварог Ааруул. Так у аэрапорце Чынгісхан гэтым вечарам прымалі Лукашэнку. Сустракала госця з Беларусі міністрка замежных справаў Манголіі. Мэтаю візіту абвясцілі ўмацаванне прамыслова-эканамічнай супрацы і двухбаковага гандлю. У анонсе ішлося пра продаж манголам беларускіх харчоў і прамысловай прадукцыі ды пра супрацу ў галінах аграпрамысловага комплексу. Там Расія ёсць са сваімі калійнымі ўгнаеннямі. Не ведаю, як там у Пуціна далёка зойдзе ягоная бессрэбнасць і гатоўнасць дапамагаць свайму саюзніку, так што аддаваць кавалкі сваіх рынкаў. Нешта ў гэта слаба верыцца. Манголія мае агульную мяжу з Расіяй і Кітаем. Цяпер жа спрабуе наладзіць трывалыя эканамічныя сувязі з так званымі трэцімі суседзямі. Гэта могуць быць Японія і Паўднёвая Карэя, краіны з высокаразвітымі тэхналогіямі. Беларусь можа прапанаваць Манголіі толькі разам спрабаваць неяк абыходзіць заходнія санкцыі, на што мангольскі ўрад наўрад ці пойдзе, таму што гэта ўсё ж такі будуць вялікія рэпутацыйныя рызыкі. Таму я не бачу эканамічнага сэнсу, яго можна глядзець толькі з боку дыпламатычна беспекова больш. Афіцыйныя перамовы Аляксандра Лукашэнкі з прэзідэнтам Манголіі Ухнагіінам Хурэлсухам адбудуцца ва Улан-Батары ў вузкім і пашыраным складах. Пуціну, свайму кліенту, што-небудзь трэба кідаць з панскага плечу. Бо калі яго зусім ужо трымаць у чорным целе, дык самому Лукашэнку будзе цяжка ўжо трымацца ў Беларусі. Яму ж трэба прадэманстраваць, што ён там вядзе актыўнае палітычнае жыццё, што ад яго нешта залежыць. Адлегласць ад Менску да Улан-Батару амаль 7000 кіламетраў. Узаемны тавараабарот у 2021 годзе складаў менш за 44 мільёны долараў. У той час, як, напрыклад, з Казахстанам удвая болей. Для беларускай бюракратыі знешневонкава-палітычнай вельмі важна паказваць, што яны працуюць, нешта там нейкія дакументы падпісваюць, што Беларусь прызнаецца ў якіх ці там краінах свету. Для прапаганды гэта будзе паказана як вось яшчэ адзін трыумф. Але я думаю, ўсё ж такі сэнс вельмі невялікі. Манголія вядомая сваёй прагматычнай вонкавай палітыкай. У індексе дэмакратыі гэтая краіна займае 81е месца са 167. Яна бярэ ўдзел у шэрагу міжнародных аб'яднанняў, падпісала рымскі статут. Пра апошнюю акалічнасць нагадаў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Ён лічыць ваяж Лукашэнкі ва Улан-Батар не проста візітам. Гэта дзёрзкае і зневажальнае пасланне ўсёй міжнароднай супольнасці і сістэме міжнароднага правасуддзя. Лукашэнка здзейсніў злачынства агрэсіі супраць Украіны. Лукашэнка нясе адказнасць за злачынствы супраць чалавечнасці ў Беларусі. Ён арганізаваў шырокамаштабны напад на грамадзянскае насельніцтва па палітычных матывах.
Гэткі допіс Паўла Латушкі ў адной з соцсетак заўважыў былы прэзідэнт Манголіі Цахіягін Элбегдорж. Ён заклікаў цяперашнія ўлады краіны арыштаваць Александра Лукашэнку як міжнароднага злачынцу. Але на думку палітолага Рыгора Ніжнікава, гэта немагчыма. Без гарантыі з боку мангольскіх уладаў і падтрымання Крамля Лукашенко туды проста не паехаў бы. Тым часам стала вядома пра праект двухбаковага пагаднення, згодна з якім манголы маглі б карыстацца сваімі нацыянальнымі правамі кіроўцы ў Беларусі, а беларусы, адпаведна, у Манголіі. Марына Янович, Белсат. На беларуска-польскай мяжы зноў неспакойна. Каля 100 асобаў спрабавалі штурмам прабіцца ў Польшчу. У польскіх жаўнераў паляцелі палкі і камяні. Давялося прыкрывацца шчытамі. Службоўцы скарысталі слезасечны газ. Аглядальнікі звяртаюць увагу, сітуацыя надзвычай напружаная. Такіх вострых сцэнаў ужо даўно не было. Толькі на гэтым тыдні нелегальныя мігранты паранілі 3 польскіх жаўнераў. На Гомельшчыне адкрылі новае радовішча нафты. Ёмістасць свідравіны 152 тысячы тонн. Як будуць распрацоўваць радовішча і куды пойдзе здабытая нафта, разбіралася Кацярына Гардзеева. 9 миллионов тонн мы добывали нефти, сегодня добываем 2. Примерно 2 миллиона, попутный газ и прочее. В чем дело? Мне объясняют, выкачали все. Я в это не верю. Гэтак у сакавіку Лукашенка абураўся аб'ёмамі здабычы нафты ў Беларусі. Падчас паседжання прысвечанага стану мінеральнай сыравіннай базы краіны ён загадаў шукаць новыя радовішчы. Учора ж новапрызначаны міністр прыродных рэсурсаў Сергей Масляк рапартаваў, як выконваюцца даручэнні. Паклады вуглевадароду адкрылі ў Кастрычніцкім раёне Гомельскай вобласці. Чыноўнік падкрэсліў: Гэта праца не аднаго дня. Каб трымаць у руках ёмістасць з беларускім золатам, быў праведзены вялікі комплекс геолага-выведных працаў. Гэта праца вялікага калектыву цягам 3-5 гадоў. Сёння асноўныя месцы залягання нафты ў Гомельскай вобласці. 98% нафты здабываецца менавіта тут. Радовішча было знойдзена на глыбіні большай за 4000 метраў. Паводле папярэдніх дадзеных, рэсурс новага нафтавага пункту ацэньваюць на 152 тысячи тонн. На самом деле это никакая не рекордная скважина, это не что-то из ряда вон выходящее. Это скважина, которую бы, например, в странах Ближнего Востока и даже в Российской Федерации посчитали бы бедной, посчитали бы не заслуживающей вообще никакого внимания. Распрацоўваннем радовішча зоймецца Беларусьнафта. Толькі за сотні з новай свідравіны плануюць выпампоўваць 600 літраў нафты. Але гэты паказнік не надта наблізіць айчынных нафтавікоў да здабычы планавых 5 мільёнаў тонаў, як загадаў Лукашенка. Для параўнання цяпер Беларусь здабывае штогод каля 2 мільёнаў тонн сырой нафты. Загад Лукашенкі павялічыць здабычу беларускай нафты звязаны з патрэбамі Расіі ў вайне супраць Украіны. Украінцы інтэнсіўна атакуюць як нафтаперапрацоўчыя заводы ў Расіі, так і запасы паліва. Это значит, что у России з'являюцца праблемы з палівам, і тут на дапамогу прыйшоў Лукашенко. Сёння на тэрыторыі краіны адкрыта 96 радовішчаў нафты, але распрацоўваецца толькі 36 з іх. Нафта ў Беларусі ёсць. Яе здабываць невыгадна, тому што здабыча яе, яна дарагая. Нафта далёка, глыбока. Яна не знаходзіцца ў адным нейкім вялікім рэзервуары. Беларускія геолагі шукаюць новыя, даступнейшыя крыніцы чорнага золата ў зоне прыпецкага прагіну. Геолага-відаведныя працы аднавіліся тут нядаўна. Пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС зона была забруджана радыеактыўнымі ападкамі. Существуют в Беларуси достаточно жесткие природоохранные законы и нормы и правила. Если их все соблюдать, в том числе и при разработке месторождений, то никакой угрозы окружающей среде, жизни и здоровью белорусов ожидать не приходится.
Нягледзячы на наяўнасць нафтавых радовішчаў, сённяшнія тэмпы здабычы дазваляюць закрыць толькі 15% патрэбаў Беларусі. Нашы эксперты кажуць, каб здабываць больш без урону для навакольнага асяроддзя, краіне трэба ўкласціся ў тэхналогіі. Але дзе ўзяць на гэта грошы, невядома. Кацярына Гардзеева, Белсат. 1 чэрвеня адзначаюць міжнародны дзень абароны дзяцей. Лукашэнкаўскія ўлады на свой капыл разумеюць, што такое клопат пра дзетак, і ствараюць ва ўсёй краіне ваенізаваныя атрады са школьнікаў і выхаванцаў дзіцячых садкоў. Асноўную ж пагрозу для дзяцей рэжым бачыць у замежным уплыве. Тэму працягне Александр Дзегцяроў. Сёння ва ўсім свеце адзначаюць Дзень абароны дзяцей, адной з найстарэйшых міжнародных святаў. Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў адною з пагрозаў для дзяцей называе выкарыстанне супраць іх сілы або ўлады з мэтай прычыніць шкоду фізічнаму і эмацыйнаму стану. У лукашэнкаўскіх чыноўнікаў сваё бачанне сучасных пагрозаў, што знойдзе адлюстравання ў новай рэдакцыі закону аб правах дзіцяці. Мы среагируем на те вызовы, которые идут не изнутри, а извне. Вызовы и вбросы, которые в первую очередь связаны с пропагандой нетрадиционных отношений, вопросы, которые связаны с различного рода игрушками, которые влияют очень не позитивно на наших детей. ЛГБТК-тэматыка ўсё часцей згадваецца чыноўнікамі. У красавіку пастанова Міністэрства культуры прыраўняла дэманстрацыю так званых нетрадыцыйных стасункаў да парнаграфіі. Гэта цягненне ўвагі ад рэальных праблем у грамадстве. Ад эканамічных праблем, ад сацыяльных праблем. Гэта такая спроба замясціць тое, што насамрэч актуальна для грамадства, для моладзі таксама, на штосьці больш такое яскравае, больш сапляльнае. Рэжым адказвае на гэта мілітарызацыяй беларускіх дзяцей. Па ўсёй краіне ствараюцца ваенізаваныя атрады са школьнікаў і нават выхаванцаў дзіцячых садкоў. А ў рэчыцы стварылі так званыя октябрятскія войскі. Бою не придется скрываться, не будет пощады врагам. Победа всегда достается воздушно-десантным войскам. Гэта ідеалогізацыя і мілітарызацыя адукацыі ў Беларусі, моладзі ў Беларусі, дзяцей у Беларусі. Яна служыць для умацавання гэтага аўтарытарнага кантролю і фарміравання грамадства, якое будзе расслабляным і канформным. Яны мацоўваюць гэту культуру кантамізму ў грамадстве і душаць развіццё незалежнай думкі, незалежнага мыслення ў моладзі і ў дзяцей. Ідэалагічнае апрацоўванне цярпяць не толькі беларускія дзеці. Арганізацыя «Наш дом» даслала спецпавяршальніку ААН у справах Беларусі справаздачу. У дакуменце сцвярджаецца, што украінскія дзеці, вывезеныя з акупаваных тэрыторыяў у Беларусь, выхоўваюцца паводле прарасійскіх праграмаў. Пры гэтым перасяленцы не маюць магчымасці вывучаць украінскую мову ці атрымліваць на ёй адукацыю, што ёсць парушэннем Жэнеўскай канвенцыі, бо знішчае ідэнтычнасць дзяцей. У дачынення да ўкраінскіх дзяцей ім беларуская дзяржава спрабуе навязаць ненавісць да ўкраінцаў і чамусьці палякаў. Ім паказваюць розныя расійскія патрыятычныя фільмы, і іх вельмі моцна апрацоўваюць менавіта вось у рамках прапаганды расійскага міра. Як улады супрацьстаяць незалежным поглядам у Беларусі, ведаюць нават маленькія грамадзяне. Псіхолог Вольга Вялічка працуе з дзецьмі палітзняволеных. Яна пачула каля сотні гісторыяў, калі дзеткі на ўласныя вочы бачылі, як збівалі і забіралі іхных бацькоў, праводзілі ператрусы і чынілі гвалт супраць іхных блізкіх. Дзеці палітзняволеных адчуваюць востры боль за тое, што яны не могуць праводзіць час са сваімі бацькамі. Яны даволі часта ўспамінаюць той час, калі яны былі разам. Яны гавораць пра гэта, і на іх тварах адбіваецца прямо такі вялікі сум і вялікі боль. Фонд салідарнасці «Байсол» чарговы раз ладзіць дабрачынны збор для дзяцей беларускіх палітвязняў. Сродкі накіруюць на дапамогу ў арганізацыі летняга адпачынку. Сабралі ўжо больш за 23 000 долараў. Далучыцца да збору можна з дапамогай QR-коду, які вы бачыце на сваіх экранах.
Александр Дегтяров, Белсат. Сусветны дзень дзяцей адзначылі ў варшаўскім шэлтары для ўцекачоў з Беларусі. Імпрэза з аніматарамі і дударамі прайшла адмыслова для 32 дзетак палітвязняў. Многія з малых мелі траўматычны досвед, калі бацькоў арыштоўвалі проста на іхных вачах. Трэба віншаваць нашых дзяцей, тым больш свята дзяцей, бо яны таксама перажылі багата, што іх родзілі, так што трэба імі ганарыцца, трэба выхоўваць у нашым духу. Ідэя была класная, трэба было знайсці грошы. Дзякуй, вот мы знайшлі грошы, дзякуй нашим спонсорам. Это фонд Чабор, які нам даў грошы, дзякуй валанцёрам. Усе задзейнічыя ў гэтай імпрэзе людзі, гэта проста валанцёры. А чаго ж захацелась ім, пагарджана век, ім, сляпым, глухім, людзьмі звацца. Жыве Беларусь! Малыя беларусы дэкламавалі вершы і спявалі песні на беларускай мове. У арганізацыі імпрэзы браў удзел палітык Павел Латушка, а таксама вядоўца праграмы «Беларус беларусу» на Белсаце Валярына Кустава. Галоўны футбольны матч сезону мадрыдскі Рэал і дортмундская Барусія праз некалькі гадзінаў вызначаць у Лондане пераможцу футбольнай лігі чэмпіёнаў. Беларускія тэлеканалы сёлета пазбаўленыя магчымасці трансляваць падзею. У каго найбольшыя шансы падняць над галавою прэстыжны трафей і як усё ж такі беларусам паглядзець фінал у нашым сюжэце. Праз 1,5 гадзіны на стадыёне Уэмблі ў Лондане стартавым свістком славенскага арбітра Слаўка Вінчыча распачнецца фінал футбольнай лігі чэмпіёнаў УЕФА. У прысутнасці 90 000 заўзятараў за галоўны еўрапейскі трафей паспрачаюцца 14-разовы пераможца мадрыдскі Рэал і нямецкая Барусія з Дортмунду. Для іспанскага каралеўскага клубу сёлетні фінал стане 6-м за апошнія 10 гадоў. У футбольным свеце фінал Лігі чэмпіёнаў – гэта самая важная гульня. І гуляць тут, на Уэмблі, гэта сапраўды гістарычны стадыён. Будзе неймаверна захапляльна. Я шчаслівы быць тут і спадзяюся, што наша каманда можа паказаць сваю найлепшую гульню. Шмялі, як за чорна-жоўтыя колеры празвалі Барусію, раней у фіналах гулялі тройчы. Запаветны трафей яны заваявалі ў далёкім 1997 годзе. На шляху да фіналу немцы пад кіраўніцтвам Эдена Тэрзіча і з лідарам ветэранам Марка Ройсам сёлета выбілі з турніру зорны Парі Сен-Жермен. Калі мы гатовыя паказаць, што прыехалі не для таго, каб паглядзець, як Рэал возьме наступны трафей, паказаць, што мы тут, каб даць ім бой у гэтай гульні, то ў нас будзе шанс. Безумоўным фаварытам букмекеры ды эксперты называюць клуб з Мадрыду. За Рэал гаворыць зорны склад, больш дасведчаны трэнер і проста гісторыя шматлікіх перамог. Барусія, як сапраўдны андэрдог, паспрабуе супрацьпаставіць дысцыпліну і характар, ды спадзявацца на долю фарту, без якога ў такіх матчах нікуды. Развязання еўрапейскага сезону чакаюць сотні мільёнаў заўзятараў ва ўсім свеце. Сёння ва ўсіх барах па ўсім свеце будзе поўная пасадка, таму што усе будуць глядзець менавіта гэты матч. Гэта гісторыя, калі футбол проста па фану ідуць глядзець у пары, рэстарацыі, збіраюцца ўсе сябры, нават тыя, хто нават не цікавіцца футболам, яны такія збіраюцца і робяць вельмі крутыя кам'юніці. І вось сёння мы будзем у Варшаве каментаваць футбол на беларускай мове з маім сябрам Яркам Пісарэнка. Беларускія заўзятары не далучацца сёлета да афіцыйнай аўдыторыі фіналу. Пра санкцыі супраць дзяржаўнай прапагандысцкай белтэлерадыёкампаніі УЕФА не прадала правоў на трансляцыю галоўных футбольных падзеяў Еўропы нашай краіне. Нядаўнія змены ў законы, прынятыя рэжымам, дазваляюць БТ фактычна красці трансляцыі. Аднак у адказ УЕФА прыгразіў пазбавіць выплатаў беларускія клубы і федэрацыю футболу. Відавочна, што гэта было б велізарнае глупства, на мой погляд, калі б сказалі, все, давайте лупить трансляшку и все. Федерация футбола позбавила б себе вось галоўнага козыра, галоўнага дасягнення, што яны укладаюць нейкія
фінансы ў інфраструктуру Беларусі, але насамрэч гэта все деньги ад УЕФА. Таму беларускім заўзятарам застаецца самастойна шукаць пірацкія трансляцыі ў інтэрнэце ці спадзявацца на арганізацыю паказу фіналу ў барах ды кавярнях. Александр Баразенко, Белсад. Беларускія песні і танцы ў сэрцы Беластоку. Пад мурамі мясцовай ратушы прайшоў першы дзень фэсту «Сонцаграй». На імпрэзе выступілі гурт «Жэмерва», а таксама калектыў мужчынскага падляскага спеву «Асочнікі». Фестываль сам па сабе накіраваны на тое, каб папулярызаваць традыцыйную музыку, традыцыйны спеў, таксама беларускі традыцыйны спеў з Падляшша, бо нам вельмі важна, каб гэта была пляцоўка, дзе сустракаліся песні з Беларусі, з розных рэгіёнаў, але таксама і з Падляшша, каб беларусы з Беларусі мелі свядомасць прысутнасці тут аўтахтонаў. Зразумела, што ў цяперашніх умовах, калі фокус увагі ў людзей, мякка кажучы, не на культуры, не на танцах, сабраць людзей, даць ім такі глыток нейкай пазітыўнай энергіі, гэта вялікая каштоўнасць. Пасля Беластоку фэст працягнецца ў іншых вёсках і мястэчках Падляшша. У прыватнасці сёння беларускія песні спявалі ў вёсцы Вітава ў Белавежскай пушчы, а наступным тыднем музыкі завітаюць у Супрасіль. Скончыцца «Сонцаграй» у вёсцы Навасады, размешчанай за 2 кіламетры ад мяжы з Беларуссю. А ў Вільні прайшоў фестываль «Халадніка». Падзея прывабіла не толькі мясцовых жыхароў, сярод удзельнікаў вельмі шмат замежнікаў з розных краінаў – Малайзіі, Індыі, Перу, Італіі, Чэхіі, Польшчы. Побач з раёнам Зарэчча каля Вільні рэчкі паставілі стол даўжынёй 362 метры, каб паставіць рэкорд Гіннесу. За ім сабраліся 1000 чалавек, каб з'есці халаднік разам. В Украине у нас нет холодника, у нас более крошка, то есть без буряка. Вот. А здесь я живу в литовской семье, так они готовят. Люблю очень. Я ніколі не еў халадніку, але мы плануем пакаштаваць. Звычайна ў Індыі у нас гарачыя супы, не холодныя. Упершыню я бачу холодны суп. Холодный борщ очень вкусно. Халаднік – мой улюблений суп. Приємно тут бути. Мы приехали на некалькі дзён, каб наведаць славутасці і музеі, паглядзець горад і павесяліцца ў Пені. Такія былі падзеі першага дня лета. Для вас у студыі «Белсад» працаваў Вітаў Ціўчык. Зычу ўсім добрага вечара.